А ў бліжэйшую суботу ў рэгіёне стартуе сезон восеньскіх кірмашоў сельскагаспадарчай прадукцыі. За месяц іх будзе праведзена больш за 100. Сельгаскірмашы пройдуць ва ўсіх гарадах і буйных населеных пунктах вобласці. Сваю прадукцыю на іх могуць рэалізаваць як сельскагаспадарчыя прадпрыемствы, так і фермеры. У абласным цэнтры першы кірмаш пройдзе 30 верасня. Да паслуг рэалізатараў і насельніцтва 6 пляцовак у цэнтры і густанаселеных раёнах. У наступныя дні кірмашу колькасць месцаў для гандлю будзе пашырана. Акрамя таго, 39 пляцовак у мікрараёнах па рашэнні гарвыканкама адведзена для реализации продукции с приватных присядзібных участков. Основной культурой для заготовки сегодня, вот скажем так, на первую ярмарку на 30 сентября это будет картофель. Субъектам хозяйствования, которые будут участвовать в сельскохозяйственных ярмарках, рекомендовано снижать розничные цены. И как показывает практика уже прошлых лет, это, как правило, в 1,5–2 раза цены ниже, чем в организованной торговле. Для особ льготной категории, а таксама пожилых людей на кірмашах будзе арганізавана дастаўка сельгаспрадукцыі. Рэалізаваць вырашчаную прадукцыю можа кожны, хто падасць заявку ў адміністрацыю адпаведнага раёна горада. 21 кастрычніка ў Брэсце пройдзе пашыраны кірмаш з удзелам прамысловых прадпрыемстваў.